Наша гаворка пра струны была б неполнай, калі б я не паспрабаваў распавесці вам тэорыю струнаў. Пагавару з вамі пра самую дзёрзкую мару чалавечага розуму. Уявіце сабе, навукоўцы спрабуюць знайсці адно адзінае ўраўненне, якое патлумачыла б усё. Ад выбуху звышновай зоркі на краі галактыкі да таго, як кропля дажджу сцякае па вашым шкле. Гэта называецца тэорыя ўсяго ці тэорыя струн. І тут у вас узнікае справядлівае пытанне: а навошта это наогул ўсё патрэбна? Трэба прызнаць, наша навука доўгія гады жыве ў стане грамадзянскай вайны. У нас ёсць Эйнштэйн з яго агульнай тэорыяй адноснасці. Гэта гісторыя пра тое, як прастора і час гнуцца пад вагой планет. Гэта свет велічны, прадказальны, як рух гадзіннікавага механізма. І у нас ёсць квантавая механіка, свет мікрачасціц, дзе пануе хаос. Тут часціцы могуць быць адначасова ў двух месцах. Яны могуць праходзіць скрозь сцены, яны не падпарадкоўваюцца ніякай логіцы. Фізікі дзесяцігоддзямі б'юцца галавой аб сцяну. Як свет можа быць настолькі розным? Як адныя і тыя ж законы могуць працаваць для сонца, але ламацца для атама. І вось тут з'явілася тэорыя струн, каб прымірыць гэтых клятых ворагаў. Забудзьцеся на хвіліначку пра часціцы як пра кулькі ды кропкі. Уявіце сабе, што ўвесь наш свет – гэта велізарная, бясконцая гітара. Калі мы глядзім на электрон праз самы магутны мікраскоп, якога, дарэчы, яшчэ не існуе, мы бачым не кропку матэрыі. Мы бачым маленькую пятлю, нітачку, струну. Яна не проста ляжыць, яна дрыжыць, яна вібруе. І вось тут адбываецца магія. Калі гэта струна вібруе з адной частатой, у нас з'яўляецца гравітацыя. Калі з іншай – святло. Калі з трэцяй – маса. Гэта значыць, што ўсе сілы прыроды, уся матэрыя, якую вы можаце памацаць, і нават тое, што вы памацаць не можаце, напрыклад, час, гэта розныя ноты на адной і той жа струне. Мы не жывём сярод камянёў і вады. Мы жывем внутры гіганцкага касмічнага рэзанансу. Мы жывем внутры гіганцкай касмічнай гітары.